Вітаю ўсіх слухачоў і гледачоў Еўрарады. З вами Зміцер Лукашук, і мы, як звычайна, абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І абмяркоўваць мы гэтыя важныя моманты сёння будзем з сацыёлагам Геннадзем Коршунавым. Добрый дзень, спадар Геннадзь. Вітаю, шановне спадарства, вітаю, спадар. Нагодай для нашай сённяшняй сустрэчы і размовы стала даследаванне, якое спадар Геннадзь і, я так разумею, яго калегі правялі. Даследаванне так і называецца «Даследаванне канфлікта паміж прадэмакратычнымі групамі ў беларускім грамадстве. Тыя, хто сышоў і тыя, хто застаўся». Што прымусіла вас звярнуцца да гэтай тэмы і па гэтай тэме менавіта зладзіць даследаванне, спадар Геннадзь? Добрае пытанне, і адказ на яго даволі доўгі можа быць, але я пастараюся коротка. Глядзіце, спадар Зміцер, гэта адна з тых была тэм, якая такую нашу увагу на сябе перацягвала яшчэ з 21-22 года. Тое, што умоўна, это амаль ужо тэрмін, гэта не лаянка, называлі бульбасрачамі, так? І падавалася час ад часу, што такога вельмі шмат, што такія рэчы, асабліва паміж тымі, хто з'ехаў, тымі, хто застаўся, яны проста ўзрываюць інфармацыйную прастору. І мы вырашылі сапраўды паглядзець, хто вось падзяляе тых, хто з'ехаў, тых, хто застаўся, але паглядзець на гэта крыху шырэй, не толькі на вось гэтую лінію дэмаркацыі, але і на іншыя, таму што пры жаданні такіх крытэрыяў, такіх момантаў, якія адрозніваюць розныя групы адна ад другой, іх шмат. І мы вось вырашылі памацаць гэта, паглядзець, якія такія лініі ёсць. Давайте тады, можа быть, перш чым мы перайдзем да тых вот высноваў, тых пытанняў, якія абмяркоўвалі сам працэс, то есть вот як праходзіла апытанне, хто у яго патрапіў, то есть вот па якіх крытэрах выбіралі і праводзілі гэтае інтэрв'ю. Метадологія класічная для глыбінных інтэрв'ю. Мы апыталі 30 чалавек, 15 в Беларусі, 8 у Літве, 7 у Польшчы. Гэтыя краіны, я маю на ўвазе Польша і Літва, былі абраныя проста праз тое, што тут беларусаў зараз больш, чым дзе. Мы шукалі і размаўлялі з тымі, хто у 2020-2021 годзе прымаў той ці іншы актыўны ўдзел у працэсе, і ахапілі такія групы, як журналісты, сфера адукацыі, навукі, студэнцтва, медыцына, IT, бізнес і так далей, і так далей, і так далей. Гэта даволі прадстаўнічая выбарка і вельмі цікавыя вынікі, як мне падаецца. Праводзілася ўсё ў гэтым годзе, даволі працяглы час заняло. Фактычна мы 2 месяцы збіралі інфармацыю, гэта сакавік-красавік. І час яшчэ быў патрэбна на тое, каб інфармацыю апрацаваць і скласці ў справаздачу. Добра, тады давайте больш да таких канкрэтных, можа быть, высноваў, якія былі зробленыя асабіста вамі. Можа быть, нават тыя, якія вы не апублічвалі у сваім самім, падводзячы вынікі і робячы прэзентацыю, а зараз захочаце з намі імі падзяліцца. Ведаеце, ось гэтыя развагі пра тое, што нейкі такі падзел, нейкае такое, разыходзяцца паступова нібыта шляхі тых, хто з'ехаў і тых, хто застаўся. Я ўпершыню пачуў гэтыя размовы дзесьці вясной 22-го года. Тады для мяне былі вельмі здзівілі, але чым далей, тым часцей яны з'яўляліся, тым больш такімі інтэнсіўнымі і эмацыйнымі станавіліся гэтыя размовы. Зараз мы ўжо не сумняемся, атрымліваецца ў тым, што гэта сапраўды так. Але на ваш погляд, чаму ўсё ж таки губляецца гэта сувязь паміж беларусамі па розныя бакі мяжы? Што гэтаму спрыяе? Чаму да гэтага дашло? Дмітрий, вось глядзіце, я крыху з іншага боку зайду. Так, таму што сапраўды тэма вось такія лініі дэмаркацыі, патэнцыйнага канфлікту і гэтак далей. Але я пачаў з кантэксту.
І мы ведалі, што калі даследаванне выйдзе ў людзі, што называецца, усе ухопяцца вось за тое канфлікт, разлом, крызіс, катастрофа і так далей. Нема пакуль. І мы пачалі менавіта з пытанняў, якія задавалі рэспандэнтам, пачалі з пытанняў, што яднае. І вось яднае, насамрэч, ўсё роўна дасюль вельмі шмат. Людзі казалі, што гэта вось фактычна аднолькава казалі тыя, хто з'ехаў, і тыя, хто засталіся ў Беларусі. То бок бачанне агульнага, яно супольнае. Гэта вельмі важна. Так і вось што гэта? Па-першае, гэта незадаволенасць сітуацыяй, яе нявызначанасцю, неразуменнем, што рабіць. Гэта агульнае пачуццё. Другое, гэта тое, што з 2020 году засталося і працягвае быць моцным фактарам дасюль. Гэта непрыманне гвалту, непрыманне рэжыма Лукашенка. Трэцяе, гэта прынцыповая устаноўка на перамены. Адзінае, што праблема ў тым, што гэта устаноўка не канкрэтызаваная. Мы пакуль не маем такое агульнага бачання, што менавіта і як, галоўнае пытанне, мяняць. Акрамя таго, яднае агульнае разуменне таго, што 2020 год быў не дарма. І трэба, гэта таксама агульная установка, трэба рабіць усё, каб тое, што было, тыя падзеі, тыя ахвяры, каб гэта было не дарма. Да таго ж яднае тэма палітвязня. Аб тым, што гэта паліць, аб тым, што гэта трэба вырашаць, кажуць людзі па абодва бакі мяжы. Плюс важна гэта моцнае асэнсаванне сябе менавіта беларусамі. Моцнае асэнсаванне беларусамі і такое ж моцнае асэнсаванне адрозненне сябе ад расіян і ад рускіх. Плюс агульнае моцнае разуменне таго, што Расія гэта пагроза. Гэта пагроза рэстаўрацыі імперыі, гэта пагроза ўцягвання ў вайну і гэтак далей, гэтак далей, гэтак далей. Яднае шмат. Не заўсёды вось гэтыя аб'яднаўчыя стратэгіі, фактары, моманты вельмі канкрэтызаваныя, і над гэтым трэба працаваць. Зараз, калі казаць пра тое, што раз'ядноўвае, мы таксама не сталі адразу біць у лоб пытанням, дык што там з падзелам паміж тымі, хто з'ехаў, з тымі, хто застаўся, мы пачалі пытаць агульна, якія ёсць лініі дэмаркацыі. І тут, насамрэч, шэраг момантаў людзі расказвалі. Гэта і рознае стаўленне да моўнага пытання. Гэта непаразуменне паміж рознымі дыяспаральнымі суполкамі. Дарэчы, асобнае пытанне трэба вывучаць мэтанакіравана. Непаразуменні, якія дзесьці хтосьці азначаў, хтосьці не, паміж старай і новай дыяспорай. Кажуць людзі пра пэўную напругу паміж старай і новай, умоўна кажучы, апазіцыяй. Супярэчнасці з прадстаўнікамі, прыхільнікамі розных палітычных сіл. У некаторай ступені ёсць пакаленніцкія размежаванні. Ёсць каштоўнасныя размежаванні, умоўна кажучы, паміж носьбітамі кансерватыўна-нацыянальнай і ліберальна-дэмакратычнымі сістэмамі поглядаў. То пры жаданні такіх вось дэмаркацыйных ліній можна назбіраць шмат. Але, напрыклад, калі мы кажам аб тым, як гэта бачыцца з Беларусі, то вось абсалютная большасць таго, пра што казалі рэспандэнты з дыяспоры, з Беларусі гэта выглядае як камунальныя разборкі. Гэта, не вельмі важная і хутчэй такое шумавая нейкая рэч. Што важна для рэспандэнтаў з Беларусі, і большасць рэспандэнтаў з замежжа гэта таксама падзяляюць два асноўных пункты. Першае, гэта устаноўка на розныя устаноўкі на сілавы, на больш актыўны альбо менш актыўны супраціў рэжыму з аднаго боку, а з другога боку сапраўды гэта тая розніца
якая кшталтом з'яўляецца і як бы расце паміж тымі, хто застаўся ў Беларусі, і тымі, хто з'ехаў. Пра розніцу паміж тымі, хто з'ехаў, хто застаўся, людзі казалі і у вось свабоднай размове, калі мы не задавалі дадатковых пытанняў, а просто пыталі, што ёсць. Ну і зразумела, калі мы мэтанакіравана задавалі пытанні аб тым, ці размяжоўвае вось гэты падзел, з тым, што ён ёсць, тым, што ён размяжоўвае, пагаджаліся ўсе. То бок гэта сапраўды ёсць, і яно сапраўды працуе. Ну, ось бачыце, нават по тым, што па-першае, мне вельмі прыемна і спадабалася, што вы пачалі з тэзы, што ў прынцыпе нас яднае, нягледзячы ні на што. Таму што да, тут вы правы. Ну, журналісты, а яшчэ ёсць такая каста ў журналісцкай супольнасці, як СММшчыкі, якія тут жа, якім жа ж трэба адразу напісаць шок, маланку даць, крызіс. Я думаў прайсціся по вашему СММщику і нават хацеў ему падзякаваць вось такой плохо бачна. Ну і ладно, не буду. Я падрыхтаваўся, да. Сапраўды, я выбачаюся, я перапыню, і гэта тут нават крыху пераскочу на вывады. Не толькі журналісты, так, часцяком і мы эксперты робім акцэнт на такіх больш яскравых, можа часам нават хайповых такіх тэмах. Але ад гэтага нам трэба ўстрымлівацца. Таму што мы не толькі, і эксперты, і журналісты, мы не толькі фіксуем і апісваем сітуацыю, мы задаем рамкі інтэрпрэтацыі. І калі мы заўсёды будзем казаць крызіс, разлом, вайна паміж рознымі групамі, гэта будзе ўплываць на масавую свядомасць, і такім чынам мы будзем гэтую свядомасць канструяваць. Гэта трэба асэнсоўваць і ставіцца да гэтага вельмі, вельмі ашчадна, пільна і пашчотна, я б нават так сфармуляваў. Ну, тым не менш, калі мы кажам, вот я хацеў бы просто прайсціся по гэтым, чаму губляецца сувязь паміж беларусамі па розныя так бакі мяжы. Вы у сваёй прэзентацыі сказалі, што адна з галоўных прычынаў гэта непазбежнае назапашванне рознага вопыту рашэння розных праблемаў, пабытовых там, ну і ўсіх астатніх, якія праблемы ёсць у тых, хто знаходіцца в эміграцыі, тых, хто знаходіцца ў Беларусі, і безумоўна, вот гэта асноўная праблема. І такое вот дзіўнае, вот менавіта оказывается, пабытовыя пытанні, пабытовыя праблемы і становяцца прычынай таго, што мы губляем сувязі. Ну вот здавалася б, ну абы што нейкае, але это насамрэч так сур'ёзна. Ну, з навуковага пункту гледзячы, калі ёсць аматары карыстацца тэрміналогіяй, я б сказаў, што гэта пачынае выкшталцоўвацца такі асабістых габітус у розных групах. То бок розныя звычкі, розны фокус успрыняцця рэчаіснасці, розныя інструменты вырашэння праблем, розныя выклікі і гэтак далей. Калі казаць без такіх акадэмічных экзерсісаў, гэта побыт. Сапраўды, побыт, ён вельмі моцна ўплывае на нас, просто простое, што у гэтую паўсядзённасць мы занураныя штодзённа. Мы штодзённа ходзім. Ну, насамрэч, вельмі файна сфармуляваў нехта з рэспандэнтаў, была такая цытата, мы ходзім рознымі калідорамі. Мы сапраўды, вось, чым далей, тым больш мы ходзім рознымі сцежкамі, мы ходзім рознымі калідорамі. І гэта пачынае адчувацца, да? Таму што, скажам, ацаніць чалавеку ў Беларусі праблемы з пёселем ці з тым дадуць табе літоўскія ўлады дазвол на працяг існавання на літоўскай зямлі, ну, беларусу ў Беларусі гэта не вельмі зразумела. То ж самае, як мы ўжо пачынаем забываць, мы не так востра адчуваем небяспеку таго, што табе ў 6 часоў могуць пагрукаць у дзверы. Тыя, хто з'ехаў, яны зараз не чысцяць тэлефоны.
і гэта вельмі рознае дае адчуванне паўсядзённасці, розныя атмасферу, у якіх мы жывем кожны дзень. Таму гэта працуе. Пры гэтым я хацеў адзначыць, што не толькі побытовасць альбо габітус спрыяюць вось такому нарошчванню розніцы. Тут можна казаць, што да гэтага трэба дадаць, што губляецца, акадэмічна кажучы, агульнасць наратываў, альбо, калі па-простому, у нас розны парадак дня. Вось праз тыя самыя розныя праблемы, якія мы вырашаем, праз тое, што мы насамрэч чытаем розныя інфармацыйныя крыніцы і гэтак далей. Яшчэ, што немалаважна, насамрэч звязана з другой пазіцыяй, інфармацыйныя бурбалкі. Гэта і розны парадак дня, і сфера камунікацыі вельмі розная ў кожнага. У людзей у Беларусі яна вельмі звужаная, таму што нават вельмі цяжка камунікаваць з аднадумцамі. Сітуацыя складваецца такім чынам, што шмат хто казаў, што вельмі складана даверыцца. Беларусы па-за межамі часам таксама адчуваюць такую засцярогу, асабліва вось з канца мінулага года, калі ціск і на тых, хто з'ехаў, і на сваякоў, хто застаўся ў Беларусі, ціск расце, але у Беларусі, зразумела, ён значна мацнейшы. І гэта пра тое, вось калі казаць пра, умоўна кажучы, тое, што мы назвалі аб'ектыўныя прычыны такога паступовага разыходжання, але ёсць і суб'ектыўныя, унутраныя, так бы мовіць. Да? Па-першае, гэта агульны боль, агульная фрустрацыя, праз тое, што вось гэты ціск, яго адчуваюць і тыя, хто з'ехаў, тыя, хто застаўся. Плюс невырашаны боль 2020 году. І падаецца, што як бы боль агульны, да? Але тут праблема ў тым, што развіваецца вось гэты працэс вельмі па-рознаму. І падаецца, баліць усім аднолькава моцна, але траўма фарміруецца ў кожнага свая. Моўна кажучы, ёсць траўма ўцекача, чалавека вырванага з радзімы і закінутага ў чужое асяроддзе, часам варожае, больш-менш, але тым не менш, да? Суб'ектыўна ўсё роўна адчуваецца. І траўма тых, каго кінулі. Гэта таксама вельмі моцная штука, і у словах рэспандэнтаў часцяком гэта праскоквае, вельмі добра адчуваецца. Плюс вельмі моцна ўплывае насамрэч лічбавая прастора. З аднаго боку, яна дазваляе нам камунікаваць, падтрымліваць сувязі. З іншага боку, вось тое, што можна назваць феноменам Інстаграма, гэта вельмі моцна б'е і па адных, і па другіх. Таму што ніхто ж не паказвае і не выкладае ў сеціва, што там ён вымушаны працаваць на 2-3 працах за мяжой, каб адбіць жытло і на нешта жыць. Тое ж самае, як ніхто ў Беларусі не піша пра тое, што ёлкі-палкі там да сябра прыйшлі, забралі сёння. Да? А я калі? Усе выкладаюць кветачкі, падарожжы, лецішча, Беларусі і так далей. І гэта выклікае насамрэч зайздрасць. І зайздрасць вось гэта працуе таксама па абодва бакі. Тыя, хто з'ехалі, яны зайздросцяць тым, хто застаўся. А тыя, хто засталіся, адчуваюць зайздрасць за тых, хто з'ехаў. Вось гэта эмацыйныя такія зайздрасць і крыўду. Яны часцяком не на паверхні, але калі пачынаеш з людзьмі размаўляць, шчыра размаўляць, гэтыя эмоцыі, яны ёсць, яны ўсплываюць, яны моцныя. Гэта таксама трэба ўлічваць у камунікацыі.
Ну, я можа нешта шмат кажу, можа вы Не, нормально, нешта... нормально. Я... Ну тады я дадам, Таму што яшчэ адзін моцны фактор, які вось можна дадаць да вось гэтай агульнага болю, такой амбівалентнай крыўды, гэта недахоп ведаў. Як бы тое ні было, насамрэч мы зараз, тыя, хто з'ехалі, вельмі дрэнна ведаем тое, што адбываецца ў Беларусі. Тое ж самае, як і тыя людзі, якія зараз у Беларусі, ім вельмі складана уявіць тыя ўмовы, у якіх жывуць тыя, хто з'ехаў. Вось гэты недахоп ведаў, пра яго таксама трэба думаць, трымаць у галаве, калі стасуюцца людзі з розных бакоў межы. Ладно, давайте пытанне, то я сапраўды магу тут... Ну, с одного боку, гэта і добра, што можете, значит, ёсць што сказаць. З другого боку, да, трэба трошку так удакладняць. Вось, ведаеце, калі вы казалі пра тое, чаму губляецца сувязь паміж беларусамі, і вось гэтая алегорыя пра два калідоры, але перад гэтым вы таксама звярнулі ўвагу на тое, што у тых, хто з'ехаў, але апынуўся у розных краінах, найперш, у іх ужо таксама атрымліваецца таксама свае калідоры. То есть вот ёсць калідор, умоўна кажучы, тых, хто з'ехаў, але ў іх вось літоўскі калідор, і тут адныя праблемы, вось польскі калідор, і тут другія праблемы, вось, умоўна кажучы, грузінскі, вось табе канадскі, вось яшчэ нейкі, і там розніца абсалютна выклікі, з якімі сутыкаюцца. То есть атрымліваю, і это адзін момант. Другі момант, вы звярнулі ўвагу на тое, што нават тут ёсць нейкія такія несупадзенні яшчэ паміж старой дыаспорай, я уже не кажу паміж мясцовым насельніцтвам і намі эмігрантамі, як старой дыаспорай і новай дыаспорай. З тымі, хто прыехаў у новай, вот зараз хваляй эміграцыі, но сярод іх ёсць тыя, хто даўно ў дэмакратычным руху, і тыя, хто толькі, як кажуць, у 20-м годзе прачнуўся. І таксама непаразуменні. Так тут атрымліваецца гэтых непаразуменняў, праблемаў і умоўна калідораў чорт нагу зломіць. Ваша праўда. Ваша праўда. І пытанне ў тым, на што накіроўваць увагу. Альбо шукаць магчымасці вось гэтыя, пладзіць гэтыя калідоры, казаць так, мы ў сваёй суполцы, вы там у сваёй. Калідор агульна, але яшчэ можна разысціся по пакойчыкам, забіць дзверы, вокны, сядзець, занурыцца. Альбо можна казаць, што так, зараз, ну так выпало, жыццё такое, да? Ёсць грузінскі калідор, літоўскі, польскі, беларускі, але давайте час ад часу выходзіць на вуліцу, ставацца. Давайте... бляха, перастуквацца праз муры. Вось у чым задача. Пра гэта у гэтым сэнсе і справаздача. Не пра тое, што падзяляе, а як гэта пераадольваць. Таму што калідораў сапраўды шмат. І жыццё паказвае, людзі пра гэта казалі. Нават тыя, хто жывуць у Літве, і тыя, хто жывуць у Польшчы, у Грузіі будзе, зразумела, свой пералік праблем і пытанняў. Побыты розныя. Праблемы розныя. Пры жаданні мы можам сказаць так, вы, літоўскія палякі, нічога не разумееце, все, там, разбірайцеся. Мы вось зараз тут, у Польшчы альбо ў Грузіі, будзем вырашаць свае. Можна. Але можна намагацца збірацца і агульнымі намаганнямі вырашаць пытанні і тых, і гэтых, і гэтых. І па вялікаму рахунку, ну, правда, ўжо 22-го даследавання года, не то, каб стараватая, але ў нашых умовах сітуацыя змяняецца быстро. Я магу сказаць, што вось гэтыя сувязі паміж краінамі, яны даволі моцныя. І як мы назіраем зараз, ну, прынамсі, вось у экспертнай супольнасці, фактычна межаў не існуе. Рабочыя калектывы працоўныя, праектныя, яны ствараюцца без уліку таго, у якой краіне чалавек. Адзінае выключэнне балючае
что мы не можем насамрэч, але вельмі акуратна і, на жаль, не заўсёды уключаць у каманду людзей з Беларусі. Астатнія краіны, астатнія працэсы могуць ісці на транснацыянальным узроўні, так бы мовіць, па-за межамі краін. Таму пытанне ў тым, што мы акцэнтуем. Акцэнтуем рознае альбо агульнае. І ў якім напрамку мы ідзем, што узрошчваем. Вось у працяг тэмы, што мы можам у гэтай сітуацыі зрабіць. Калі вы казалі пра пералічвалі прычыны канфлікта, вы пачалі з такой боль і фрустрацыі, якая ёсць і ў тога і ў іншага боку. І ось потым вы кажаце, у выніку беларусы па абедзве бакі мяжы сутыкаюцца з непрапрацаванымі траўмамі, якія толькі ўзмацняюць пастаянны працэс рэтраўматызацыі. Вот як можна прапрацаваць гэтыя траўмы, як можна з гэтым справіцца? Вот ёсць у вас адказ? Каб у мяне былі адказы на ўсе пытанні, што б я рабіў? Дасканала на ўсе пытанні такога кшталту я, зразумела, не адкажу. Але я магу сказаць, што трэба некалькі пунктаў рабіць вось у гэтым напрамку. Па-першае, трэба думаць аб сабе. І ў каго ёсць магчымасць глядзець, ці зможа дапамагчы мне, кожнаму асабіста, псіхолог, напрыклад. Я добра ведаю, што значная частка беларусаў працуе з псіхолагамі, і это вельмі добра. Той, хто сам не выцягвае, калі ласка, шукайце магчымасці, працуйце з прафесіяналамі. Калі не атрымоўваецца з адным, пробуйце з другім. Псіхолага таксама свайго трэба шукаць. Гэта адзін момант. Другі момант, тое, што могуць, груба кажучы, рабіць опinion-мейкеры. Людзі, трымайце ў галаве тое, што беларусы зараз перажываюць агромную траўму. І не адну. Таму што ёсць сапраўды калектыўная траўма 20-21 года, калі быў агромністы ўздым, псіхалагічны, эмацыйны, пасля яма. Пры гэтым нельга казаць, што ёсць расчараванне, там, дарма мы ўсё гэта рабілі, не. 20-й год — это вялікая каштоўнасць. Мы яе мусім падтрымліваць, але захрасаць там нельга. І вось гэта выклік пэўны усім палітыкам, экспертам і журналістам, і паэтам, творцам. Нам трэба выйсці. Аб чым шмат хто казаў, што нас яднае незадаволенасць тым, што існуе. Але куды нам ісці? Які мусіць быць агульны шлях? До канца не зразумеў. Вось гэты шлях трэба выпрацоўваць. Я, шчыра кажучы, больш спадзяюся тут не на палітыкаў, не на навукоўцаў, чый менавіта на творцаў. На паэтаў, на пісьменнікаў, мастакоў, музыкаў. Яшчэ адзін момант, што гэта вось непасрэдна я раю улічваць гэты момант журналістам. Не трэба гераізаваць адну з частак беларускага грамадства. Таму што гераізацыя адных, неважна, тых, хто застаўся, альбо тых, хто з'ехаў, яна вельмі моцна эмацыйна б'ець па другой частцы. Таму што калі прасоўваецца наратыў аб тым, што змяніць сітуацыю можна толькі з Беларусі, гэта абясцэньвае ўшчэнт высілкі тых, хто з'ехаў і дасюль укладаецца ў нешта. Альбо казаць, што ўся Беларусь актыўна з'ехала, і мы Беларусь, то гэта настолькі прыніжае тых, хто застаецца ў Беларусі і зараз намагаецца. Не проста намагаецца, людзі робяць шмат. Адзінае, што гэта робіцца натуральным чынам па-партызанску, таму што інакш нельга, што людзі таксама кажуць. Вось гэтыя рэчы, у адказ на ваше пытанне пра траўму, я і пазначу. Першае, гэта асабістая праца з псіхолагам, каму трэба, а я падазраю, што гэта трэба амаль усім,
Потому что акрамя траўмы 20-го года ёсць траўма 22-го, калі замест калі пасля таго, як мы былі барацьбітамі за свабоду, мы сталі суагрэсарамі, гэта шмат каму просто вынесла ўсё. Да? Зараз, скажем, у тых, хто з'ехаў, яшчэ дадаецца траўма мігранта. Адчуванне сябе лішнім, тотальна лішнім у чужой краіне. Человек губляе себе, хто я. Я быў там чалавекам, прафесіянальнага пункту гледжання, фінансавага вельмі часта, і іншых пазіцый. А тут ніхто. Альбо ў Беларусі таксама траўма пакінутага чалавека, это калі сябры былі, была мэта агульная, на якую працавалі, да? Быў досвед, зараз цябе ўсё разбурылі і нават сябры з'ехалі. І хто ты? Гэта трэба трымаць у галаве, і гэта трэба прапрацоўваць. Другі момант – гэта агульны шлях, стратэгія, мэта. Яна мусіць быць больш канкрэтна, чым Новая Беларусь. Не абстрактная, больш канкрэтная, альбо наадварот, нешта на ўзроўні зор. І трэці момант – без такой вось гэта опinion-мейкера мусіць, без гераізацыі аднаго і другого, ці аднаго, ці другога боку. Плюс трэба разумець, што людзі разумныя. Людзі маюць права на свой выбор. Это тое, што можна назваць прэсумпцыяй разумнасці, іх права прымаць рашэнне за сябе. Не навязваем сваё рашэнне. Мусіць быць дыялог разумнага чалавека з разумным чалавекам і прыняццё яго выбора. Вось тут, спадар Геннадзій, я б хацеў звярнуцца да вельмі такой, ну, можа быць, вострай, балючай і дзесьці нават небяспечнай тэмы. Гэта тэмы, як нібыта абвінавачванняў, якія гучаць з аднаго боку у бок другі і з другога ў бок першы, ці наадварот. Вот вы таксама задавалі гэтае пытанне сваім рэспандэнтам. Што адказвалі? Яны сапраўды вот как бы ёсць гэтыя вінавачванні? Ці вот як? Ну вот што яны адказвалі вам? Глядзіце, вось гэта вельмі важны момант. Добра, што запыталі. На такія пытанні людзі адказвалі вельмі дзіўна. І не так скажу, вельмі цікава. Людзі казалі пра тыя абвінавачванні, якія яны чулі ў свой бок. І не высоўвалі абвінавачванняў у другі бок. Это вельмі важная штука. Да? Людзі не абвінавачвалі іншых. Людзі казалі пра тое, што баліць самому. А баліць амаль, ну, вельмі падобныя рэчы. Так, напрыклад, тыя, хто заставаліся ў Беларусі, казалі, што былі інтэрпрэтацыі ад'езду з краіны як здрадніцтва. Чакайце, зараз сфармулюю правильно. Тыя, хто з'ехалі, казалі, што з Беларусі яны чулі абвінавачванні ў здрадніцтве. Так? То бок з'ехаў, здрадзіў. Але разам з тым і тыя, хто ў Беларусі, казалі, што адчувалі ў свой бок таксама абвінавачванні ў здрадніцтве. У здрадніцтве агульным мэтам, у вяртанні ў прыватнае жыццё, у захаванні звыклага ладу. Што тыпу, ну вось вы ўсё кінулі, здрадзілі, занурыліся ў працу, у забавы і гэтак далей. Там гэта такія абвінавачанні, якія чуюць і адзін, і другі бок. Плюс, скажем, тыя, хто з'ехалі, кажуць, што чулі абвінавачанне, што вы нібыта з'язджалі нешта рабіць для краіны, а самі займаецеся уладкаваннем свайго жыцця, на Беларусь тыпу забілі, жывяце ў бяспецы, падарожнічаеце. То бок, бачыце, вельмі падобныя рэчы. Да? У той жа час, скажем, метрычна людзі з Беларусі, рэспандэнты, казалі, што ёсць папіканні іх у страху, у маўчанні, у зніжэнні палітычнай адсутнасці і палітычнай актыўнасці і гэтак далей. Ну і папрокі тых у іншых у самазасяроджанасці. Да? Здрада, зыход як бы у прыватны
прыватную прастору бурбалку і папрокіў за самазасяроджанасць, што вось іншае вам не цікава. Это вельмі падобныя, яны ў розных фармулёўках могуць ісці такія абвінавачванні, але структурна яны вельмі падобныя. Таму што я ўсё ж таки казаў, што галоўнае тут вось гэта база, асабліва эмацыйна, асабліва боль, пра які таксама людзі казалі, што вельмі шкада і тых, хто з'ехаў, тых, хто застаўся. Спадар Геннадзь, я вот просто нават не ведаю, як тут ніяк да сацыёлага, як да чалавека, вот можа быть вы сваё меркаванне выкажаце. Асабіста я ніколі ніякіх абвінавачванняў тым, хто застаўся, не выказваў. І вакол мяне я не ведаю такога чалавека, якому вот ад якога б я чуў асабіста такія выказванні. Як в прынцыпе как бы я не чуў і на свой бок адтуль. Ну, апроч того, что перыядычна мне там у каментарах пишут, что вы тут не зусім ужо разумеете, что адбываецца, настроі там атмасферу у нашей у Беларусі, тому что вы давно з'ехали и гэтак далей. Ну, настроі это одно не адчуваць, это можа быть, але не абвінавачванне, что вы там з'ехали, здрадзілі, вы там сволачы толькі посціце с какой-нибудь поездки в Испанию это самое кальмараў с лангустами. І у мяне ўзнікае два пытання. Першае, можа быть, мы усе як по адным баку, так і по другім самі сабе прыдумалі вось гэтыя абвінавачванні, тому что мы думаем, что нас могуць у гэтым абвінаваціць, тому что мы, может быть, самі дзесьці про гэта думаем, самі сябе вінавацім у тым, ці там подозраем у тым, что мы вот з'ехали і здрадзілі, там ці мы застаемся і вот занурыліся і не робім вот что-нибудь так. То есть вы самі сябе прокручиваем, придумали, поверили і самі вот это вот прокручиваем. Это першы момент. А другі, а можа гэта ўсё запустили адмысловыя людзі ў пагонах, а мы тут как бы і как бы уключыліся ў гэта ўсё. Вот як вам бачыцца, ці это сапраўды існуе і існуюць тыя рэальныя людзі як па адным па другім баку, якія перакідваюцца гэтымі абвінавачваннямі? Опять люди казалі і так і так. Сапраўды, калі глядзець на інфармацыйную прастору таких моцных сканцэнтраваных абвінавачняў фактычна няма. Але тут трэба разумець, што яшчэ у беларусаў у Беларусі фактычна няма голасу. І мы не можам паўнавартасна як бы ацаніць, што б яны казалі, калі б маглі ў медыа. Але людзі, зноў жа, не заўсёды шырока, да? Але хаця б кропкава могуць выказвацца і абменьвацца меркаваннямі ў каментарах. Таму вось такія, скажем, дыскусіі по гэтаму пытанню ідуць. Што людзі казалі пра трыггеры? Вось такіх рэчаў тое, што ёсць. Прынамсі, насамрэч, дастаткова адзінак таких людзей, якія прадукуюць вось такога кшталту інфармацыю, прадукуюць такія трыггеры. Хай іх будзе там 2, 3, 5, і некаторыя казалі, што іх не больш десятка таких троляў, якія кормяцца, груба кажучы, вось на тэме розніцы паміж тымі, хто з'ехаў, тымі, хто засталіся. Тэарэтычна, калі узгадаць 21 год, напрыклад, то пару-тройку прозвішчаў можна ўзгадаць. Ці пашукаць і знайсці тых, хто вось размуваў гэтую праблему. З цягам часу іх стала меней, але, як я вось разумею, перыядычна у каментарах усё ж такі здараецца. Пры гэтым, што важна разумець, што па вялікаму рахунку дастаткова 1-2 кейсаў, якія як бы нават унутры бурбалак, яны просто узрываюць сітуацыю. І людзі часцяком могуць не выказвацца далей.
Але вось досведа такога аднаго, двух, трох кейсаў, калі табе тыпанулі ў балючае, гэтага дастаткова. Калі казаць пра тое, размываецца гэта ці не людзямі ў пагонах, ну, як вы разумееце, адназначна тут казаць цяжка, але некаторыя нашы рэспандэнты выказвалі такія падозры, што тэарэтычна гэта магчыма. Але хутчэй за ўсё прапаганда працуе больш маштабна, і хутчэй гэта праца вядзецца не ў сеці, це не выключана, так, на ўзроўні каментараў, ботаў там і гэтак далей. Але хутчэй вось тое, што робіцца праз тэлебачанне, нават на ўзроўні рыторыкі, на ўзроўні таго, што вось там называюць грантасосамі, тое, што там катаюцца туды-сюды, тое, што забыліся на Беларусь, тое, што ворагі, паступова, павольна, яно, пэўна, дзесьці адкладаецца, асабліва на тых, хто раней быў не вельмі упэўнены ў неабходнасці там прадэмакратычных зменаў, на тых, хто больш старэйшага ўзросту і гэтак далей. То бок не непасрэдна вось прапаганда працуе у канкрэтных выпадках, бульбасрачаў, якія, дарэчы, амаль зніклі з назіраемай такой прасторы. Прапаганда такая выбудоўвае фон, на якім ці праз які нарошчваецца розніца і непаразуменне вось паміж тымі, хто з'ехаў, хто застаўся. Нам трэба ўжо паціху завяршаць. Я б хацеў просто два пытанні задаць, якія не закранутыя былі вот менавіта ў гэтым вашым даследаванні, але можа быць ці ў іншых, ці можа зараз працуеце, ці просто выкажаце як прафесіянал сваё меркаванне. Як по адным баку мяжы, так і по другім баку мяжу, ці ёсць нейкая, ну, ці звесткі, ці дадзеныя, ці просто вы можете сказаць, якое стаўленне да палітыкаў у беларусаў? Будзе. Пачакайце крыху. Вось гэта даследаванне мы правялі такое з народнага пытання. Суперкароткія тэзісы мы надрукавалі учора, але праца на справаздачы ідзе, выкладзем. Ну, па гэтых сваіх суперкароткіх тэзісах прайдзіцеся, калі ласка. О, божечки. Давайте не будем. Потому что тэзісы могуць разляцецца. Я яшчэ, не дай бог, там сфармулюю не вельмі удала. Не будем про тэзісы. Паглядзім лічбы, што пакажа народнае пытанне. Адзінае, што я хочу падкрэсліць, што гэта будзе даследаванне не па ўсяму грамадству, а толькі па дэмакратычнай частцы. Тому пачакайце крыху, будзе цікава, я думаю. Добра, тады, можа быць, вы бачылі гэта аналітычны даклад беларускага трэкера пераменаў, і вось іх 7е даследаванне, дзе яны азначаюць, што расце задаволенасць сітуацыяй у краіне і падае вера ў перамогу Украіны. Вот у вас ёсць нейкія звесткі і разуменне таго, чаму, ці адпавядае рэчаіснасці вот гэты тэзіс пра тое, што расце задаволенасць сітуацыі ў краіне? Ну, про даследаванне я не тое, што ведаю, я адзін з аўтараў беларускага трэкера перамен. Правда, про тое даследаванне пісаў Філіп Беканаў у сваёй частцы. Адносна паступовага росту задавальнення сітуацыяй, гэта той феномен, які мы адзначалі яшчэ у другой палове 22-го года. І тады ён сапраўды вельмі моцна адзначыўся, але цалкам па цалкам зразумелых прычынах. Таму што гэта было наступства ад чаканняў апакаліпсіса, а апакаліпсіс не здарыўся. Так, таму што першая палова 22-го года было чаканне вайны. Ну, правільней сказаць, уступлення Беларусі ў вайну, альбо прыхода вайны на тэрыторыю Беларусі. Гэтага не здарылася. Людзі выдыхнулі,
палёгка. Другі момант, беларусы заўсёды чакаюць эканамічнага крызісу, тому што вайна, цалкам зразумелыя былі чаканні. Крызісу таксама не здарылася, зноў можна выдохнуць, зноў палёгка. І на фоне гэтага людзі бачаць, што больш з тэрыторыі Беларусі краіну не бомбяць, Вагнер прыйшоў, сышоў, эканоміка не ляснулася, прынамсі пакуль. Ну дык а што? Чаго чакаць? У якіх ацэнах сітуацыі? Цалкам зразумела. Адзінае, што падвышэнне там вельмі павольна, таму як бы нічога дзіўнага тут няма. Цалкам чаканая сітуацыя. Ну так, а наколькі чаканая сітуацыя была ў тым, што вот ёсць у гэтым вот аналізе такая частка, якія ідэі адверглі рэспандэнты з тых, якія сцвярджаюць пра дэмакратычныя спікеры. І там, да прыклад, сцвярджэнне про тое, што Лукашенко самы галоўны карупцыянер у Беларусі і што ён не самастойны палітык. Вот гэтыя сцвярджэнні лідараў прадэмакратычных сілаў не падтрымалі рэспандэнты. Гэта вас асабіста здзівіла? Ну, шчыра кажучы, тут бы вам трэба больш падрабязна, калі цікава, пагаманіць з Філіпам Беканавым, ягоная частка, ягонае даследаванне. Калі казаць пра маё стаўленне, не здзівіла. Таму што пра тое, што Лукашенко гарант, ступ, слуп, там што заўгодна, цэнтр, пуп ці гэтак далей, пра гэта беларуская прапаганда казала заўсёды. І тое, што мы назіраем зараз, на жаль, часткова нават заходнія дыпламаты думаюць, што Лукашенко змагаецца з Пуціным, каб той не ўцягнуў Беларусь у вайну. Хаця, насамрэч, гэта не адпавядае рэчаіснасці. У гэтым сэнсе вельмі добра, по-мойму, яшчэ ў 23-м годзе расклаў па палічках Павел Слюнькін. Што Лукашенко чаго хоча, то ён з-пад Пуціна і вярэ. Таму у гэтым сэнсе, на жаль, мы бачым, што дзяржпрапаганда яна перамагае. На жаль, так. Ёсць такая тэма. Вельмі непрыемная тэма. Зато правда. Ну так ёсць, да, не ведаю, правда. Ці да вас пытанне, што нам рабіць у гэтай сітуацыі, конечно, не ведаю. Вось на гэтае пытанне я вам не адкажу. Добра, я б ужо напісаў. Добра, у гэтым вось даследаванні, у гэтым трэкеры вы за якую частку адказвалі? Мая частка гэта стасункі дзяржавы і грамадства. І што вы скажаце па выніку вось вашай часткі? Мне было даволі складана яе пісаць, таму што трэкер як бы накіраваны на выяўленне новых трендаў. Да? На жаль, новага нічога ў стасунках дзяржавы і грамадства за вось гэты час, за 24 год, не адбылося. У тым сэнсе, што як быў галоўным інструментам узаемасувязі кантактаў дзяржавы і грамадства, як былі рэпрэсіі, так яны і засталіся. З аднаго боку, з другога боку, я быў вымушаны звярнуць увагу на тое, што расце прасоўванне рускага свету. Пра гэта казалі і мои калегі па трэкеру у некаторых сваіх частках. У маім выпадку я звярнуў увагу на тое, што, скажем, у вулічным вымярэнні такое сістэмнае прасоўванне працягнулася, і для мяне вельмі такім уражлівым быў момант, калі на 9 траўня першы раз з моманту з'яўлення гэтай ідэі дазволілі шэсце бессмяротнага палка, прычым ва ўсіх абласных цэнтрах Беларусі ў Мінску. Калі памятаеце, раней ніколі на асобную калону арганізатары, гэта зараз цалкам рускамірская такая ініцыятыва, раней ім ніколі не давалі дазвол на асабістую калону, яны маглі ісці толькі пасля асноўнай. Зараз сітуацыя крыху пераламілася.
і гэта такая не вельмі прыемная сітуацыя. Тут таксама трэба ўлічваць, што перыядычна пачалі адзёргваць, так бы мовіць, прарасійскіх несістэмных апіньён-мейкераў тыпу там Салімавай і гэтак далей. То бок тыя, хто вельмі моцна самі кудысьці лезлі, казалі, што рабіць. Вось зараз іх адзёргваюць і, хутчэй за ўсё, будуць альбо намагацца убудаваць у сістэму, альбо прытушыць. І, прынамсі, пацверджанне вось гэтаму тренду я бачу тым, што, па-мому, сёння ці ўчора прыйшла інфармацыя, што улады збіраюцца ліквідаваць чарговую прарасійскую арганізацыю, ініцыятыву, по-моему, называется «Разом», якая таксама прасоўвала ідэі рускага свету, але, ну, так, асабіста, асобна ад праўладнай сістэмы. Вось будзе сістэматызацыя такога вось прарасійскага ціску і прасоўвання рускага свету. На жаль, не прагрэсуе. Я завяршыў бы каментаром ад наша глядачкі пад нікам Матахары і невялікім таким просьбай падсумаваць вас. Матахары піша: кожнаму дрэнна, хто з'ехаў, хто застаўся, адны радзіму страцілі, другія ў палоне пад лукашыстамі, але ўсё роўна трэба шукаць выйсце разам, а не абвінавачваць адзін аднаго. Здолеем пераадолець вось гэтыя, як это правильно сказать, образно, гэтыя розныя калідоры звесці в адзін? Муры рухнуць. Гэта правда. Так будзе. Ну, муры-то рухнуць, да. Вось толькі той, хто спявае, ён кожны ўсё адно сам па сабе ўсё далей і далей, да. І так там... Так, спадар Зміцер, адставіць вось гэта вось. Рухнуць 100%. Гісторыя на нашым баку, трэба проста упірацца і дзяўсці. Там, дзе ты ёсць, з тым, што ты маеш. Іншага выйсця проста няма. На гэтай пазітыўна-аптымістычнай ноце мы завершым нашу размову з сацыёлагам Геннадзем Коршунавым. Дзякуй вялікі, спадар Геннадзь. Жыве Беларусь. Дзякуй вам. Жыве вечна.